сьогодні, дівчинки і хлопчики. Ой, як же мені не хочеться до заняткав рихтуватися. Ой, я сьогодні стільки справ переробив. І на комп'ютері погуляв, і на вулиці побігав, і у гості до Даніка зайшов. Так стомився, ой. А зараз, во, прийдеться за уроки братися. А з вами так само такое здарається? Коли на уроки спочатку часу нема, а потім натхнення. Ой, і що ви тобі робите? О, привітання, Топа! Добрий вечір, дівчинки і хлопчики! Ой, Буслічок, привітання! Топа, а що ти такий сумний? А чого веселіться? Не во, сьогодні прийдеться всю ніч не спати. Навошто? Хатнє задання буду робити. А чому у день не зробив? Ой, чому? Ну, тому що я був вельми зайнятий. І чим же цікаво? Ну, чим я? Ну, я... я рятував цілу сім'ю лісних вожиків. Во. Рятував? От кого? От вовка? Ні, не от вовка. Ой, от медведя. Кого? Ой, пробач, Топочка, я не тебе мел на увазик, а дикого и страшного медведя, який у лесі живе. Коли б гэта был медведь, мы б з ім домовіліся, мы ж сваякі. Я ратаваў вожыкаў ад лясного пажару. О, нічога сабе. Ну, Топочка, ты герой. А як ты сам не напалохаўся? Ну, шчыра кажучы, крыху напалохаўся. Было так горача, агонь так і хацеў мяне апячы, але я накінуў капюшон і кінуўся ў полымя. Ого! Вожыкі клікалі мяне на дапамогу. Яны так жаласліва крычалі: «Топа, ратуй нас! Дапамажы нам, ой!» Жах які! І што ты зрабіў? Я схапіў вожыкаў пад куртку і аднёс іх у бяспечнае месца. Яны памагалі мне лапкамі і пабеглі па сваіх справах. А я дадому пайшоў. Ну, Топа, ты сапраўды герой. Я табой ганаруся. Герой героем, а ноччу спаць мне не давядзецца. Ой. Чому? Тому, што я урокі за сваіх прыгод зрабіць не паспеў. І шчыра кажучы, трохі лапы ўсё ж паліў, калі вожыка ўратаваў. Таму пісаць мне зараз будзе балюча, і хутка я таксама не змагу. Бедны Топачка! Ой, шчыра кажучы, у мяне і галава баліць, бо я дымам надыхаўся. Таму я заданне не зраблю і заўтра абавязкова атрымаю самыя дрэнныя адзнакі. Не, Топа, так быць не павінна. Я табе зараз дапамагу. Буслік, ну як ты мне дапаможаш? Я зраблю за цябе урокі, хаця б пісьмовыя. Але ў цябе не атрымаецца. Ты ж маленькі. Таго, што я вывучаю, яшчэ не ведаеш. А я сябрам патэлефаную. Ці мы... Во! Зараз з гледачамі твае урокі зробім. Яны мне будуць дыктаваць, а я запісваць. О, ну, Буслік, ты малайчына, добра прыдумаў. Гэта таму, што я твой сябар, а сябры ніколі не кідаюць адзін аднаго ў цяжкім становішчы. Ой, добра, Буслік, што ў мяне ёсць такі сапраўдны сябар. Я тады пайду малачка пап'ю, можа, мне палепшае. А ты глядзі, рабі урокі старанна, з гледачамі парайся некалькі разоў перад тым, каб ушытак напісаць, каб акуратна ўсё было. Іди, Топачка, не хвалюйся, усё будзе зроблена ў лепшым выглядзе. Ну, я пабег. Прывітанне, сябры. Добры вечар, Буслік. А што гэта ты так позна займацца сабраўся? Гэта
гэта не мае заданні, а топы. А ты што, нам машынку вырашыў падарыць? Дык гэта машынка топы. Ён у мяне яе забыў, калі ў дзень прыбягаў. Дык ты топу бачыў, а ён расказваў, як сям'ю вожыкаў з полымя ратаваў. Якіх вожыкаў? З якога полымя? Топа пасля футболу да мяне прыбег, мы з ім хутенька ў камп'ютар пагулялі, а потым я сеў займацца, а топа пабег далей гуляць. Вось я зрабіў урокі і прыйшоў аддаць топу ягоную машынку. Буслік, як мае урокі, як справа ідзе? Ой, Танік, прывітанне. Прывітанне, топачка. А я вось тваю машынку прынёс. А чаго гэта буслік за цябе урокі робіць? Бо топа выратаваў сям'ю вожыкаў на лясным пажары і лапы апёк, і таму пісаць яму цяжка. А мы з гледачамі прапанавалі топу зрабіць за яго урокі. А топа, вядома, згадзіўся. Буслік, маім лапка палепшала, давай я буду сам рабіць. А чаго ж, топачка, ты мне пра свой подзвіг пасаромеўся расказаць? А топа ў нас вельмі сціплы, вось і не пахваліўся. Цікава. Толькі калі ты, топачка, паспеў у лесе апынуцца, пажар убачыць і вожыкаў пачуць. А вожыкі топу клікалі, крычалі: «Топа, ратуй нас, дапамажы нам!» Цікава. Вожыкі яго нават пазналі. Яны, напэўна, ў лесе тэлевізар глядзяць. А самая іх любімая перадача – «Калыханка». Ні аднаго выпуску не прапускаюць. А сапраўды, топачка, адкуль вожыкі ведалі, што ты менавіта топа? Цікавае пытанне, буслік. Ну, герой, тлумач? Ну, ўсё, хопіць, падлавілі. Ой, я проста на вуліцы сёння загуляўся і хатнія заданні не зрабіў. Вось вырашыў трошачкі схітрыць. Але твои хітрыкі, топа, мы вельмі лёгка рассакрэцілі. Буслік, прабач, я больш не буду хітрыць. Ды я не пакрыўдзіўся. А давай, Дані, гледачам мультик уключым, а мы дапаможам топу хатні задання зрабіць. Мы ж сябры, так, Данік? Вядома, сябры, і гэта вельмі добрая прапанова. Так што, сябры, для вас мультфільм, а мы во математикой займемся. Ой, все, уроки зрабили. И так хутка справились, и аккуратно отрымалось. Потому что это вы мне допомагали. Сам бы я всю ночь бы сидел. На первый раз мы тебе выратывали, але больше не хитры. Не буду. А зараз час уже поздний, мне треба домой вертаться. А деткам трэба мыць тварыкі, чысціць зубкі, ды класціся спаць. Дабраныч, сябры, цікавых усім сноў. І добрай усім ночы. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблок. Синий тень, сонный тень, отползая в кут далекий, сбегли зайки все в ряды, смокли птушек радостный, и буслы в гнездо сховали свои долгие. Тихенько лежи, баю-бай.
шачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засынай. Баю-бай, баю-бай.